І про надвор'я. Про оранжевы ўзровень бяспекі папярэджваюць сіноптыкі на бліжэйшыя суткі, перадаюць на дарогах галаледзіца. Па вобласці воблачнае з праясненнямі надвор'я, ноччу і раніцай у большасці раёнаў невялікія ападкі, снег, мокры снег, месцамі туман. Удзень пераважна без ападкаў, галаледзіца, вецер паўночны, паўночна-ўсходні 2-7 метраў за секунду. Тэмпература паветра мінімальная ўначы -2, -7, максімальная ўдзень -3, +2. По Могилеве у день 0, -2.